Вітаю, шановнае гаспадарства! Для тых, хто тут упершыню. Мы, сям'я з Беларусі, пераехалі з Мінску ў Гданьск 3 гады таму назад. Першыя 2 гады жылі ў Гданьску, здымалі кватэру, але прыгледзеўшыся да Польшчы і польскай вёскі, вырашылі будаваць сваё жыццё менавіта тут, у польскай вёсцы. Да таго ж, наша дачка Аліўка вельмі падтрымала гэтую ідэю жыцця ў вёсцы. Мы купілі без сумневу домік у вёсцы і пераехалі сюды жыць і жывём ужо цэлы год у польскай вёсцы і ні разу не расчараваліся ў гэтым сваім рашэнні. Дарэчы, вось тут мы праязджаем вельмі важнае месца для замежнікаў. Гэта ваяводскі ўжонт, можна сказаць, месца чакання, умараў. І, дарэчы, я жадаю ўсім замежнікам, хто знаходзіцца зараз у Польшчы, як мага хутчэй выражыць свае пытанні, каму трэба атрымаць побыт, грамадзянства, і хай жыццё ўсіх палепшыцца. Дарэчы, адразу па нашым пераездзе мы зразумелі, што тут у Польшчы нам хочацца застацца і жыць тут. Неяк адразу гэта зразумелі, але толькі спачатку мы лічылі, што трэба пачынаць жыццё менавіта ў горадзе. Мы ж і падумаць тады ў самым пачатку нашага шляху не маглі, мы не маглі зразумець, што ў Польшчы жыццё ідзе не толькі ў горадзе. Проста, вядома, мы закахаліся ў Гданьск, гэты горад нас прыняў як родных людзей, і наогул людзі, і абставіны, і ўсё, што з намі адбывалася ў той момант, казала аб тым, што мы тут свае, што тут нас нешта падтрымлівае, тое, што як бы і розуму не падуладна. І вось прайшло 3 гады, і мы яшчэ ў гэтым больш пераканаліся, што тут наш дом. Дарэчы, падпісвайцеся на мой канал, каб глядзець мае відэа рэгулярна. Тут я распавядаю пра польскую вёску, пра рэальнае жыццё ў польскай вёсцы. Сёння я, дарэчы, еду на спацыр на мора, бо сёння нядзеля. Трэба прайсціся, прагуляцца, вельмі шмат сонца. Каму цікава, пайшлі са мною разам на спацыр. Таксама не забудзьцеся пра каментары і падабайкі. Вось тут мой кіроўца мяне давозіць амаль да мора. Я яму вельмі удзячна. Я іду спацыраваць, а ён на працу. Всім прывітанне! Вось я ўжо і ў горадзе. Не прайшло і паўгода. Выехала са сваёй вёсачкі пагуляць каля мора, паспацыраваць. Калі каму цікава, пайшлі спацыраваць разам. Знаёмы шум трамваяў. Мы, дарэчы, 2 года пражылі ў Гданьску і жылі каля такой трамвайнай лініі. І я сябе злавіла на такой мыслі, што адразу было вельмі цяжка прывыкаць да гэтага грукату, потым прывыклі, а потым, калі пераехалі з горада ў вёску, то не маглі зразумець, чаго ж тут не хапае, бо вельмі ціха было. А зараз, як чую гэты трамвай, так, нейкія такія ностальгіі. Сямейна тут будуць людзі праводзіць час. Яшчэ вельмі папулярны від транспарта у Гданьску. Гэта вось такія велікі ровары. Насамрэч, наконт трамвая магу сказаць, што гэта вельмі класны від транспарту ў горадзе, і ў Гданьску ён вельмі такі развіты. Таксама тут вельмі развіты СКМ, гэта такія хуткія цягнікі. Хутка насамрэч. Мне гэта, да і ўсім тут гэта вельмі падабаецца. Такія справы. І кошты на праезд таксама, яны не такія, недарагія, гэта недорага. Раней, калі я жыла ў Гданьску, думала, можа, так і дорага, але не, гэта недорага, бо праезд на аўтобусах, напрыклад, з Гданьска да нашай вёскі каштуе там, можа, так у 2, а можа і трохі болей разу даражэй. Дарэчы, наконт цэнніка на праезд. Напрыклад, у Гданьску праезд у трамваі каштуе 10 так 4,80 злотых 80 центаў грошай. На СКМе, в залежнасці ад
таго, куды ты едзеш, таксама там, ну, гэта недорага. Вось, а, напрыклад, у нашу вёску праезд будзе каштаваць 13 злотых. Вось. І гэта ўжо так дорага. Дарэчы, напішыце ў каментарах, ну, як для вас кошты на праезд? Дорага, недорага, танна? Напішыце, цікава пачытаць, колькі у вас што каштуе. Ну і яшчэ, калі казаць аб транспарце, то тут вельмі такая развітая сістэма зніжак. Вось, напрыклад, я была вельмі здзіўлена, калі для мяне стала гэта цікава, што, напрыклад, настаўнікі маюць зніжку на праезд, напрыклад, на той же СКМ 37%. Ну і там яшчэ другія катэгорыі людзей. Ну, я ўжо не кажу пра пенсіянераў, эмерытаў. Вось, пра іх там, ну, это, конечно, отдельная катэгорыя. Так што напішыце, што ў вас. Гэта такі ВЦ, такі прыемны, даволі такі. Ну вось, мы на моры. Як заўсёды шмат людзей, сабак, дзяцей, маржы. Клас. Сёння вельмі сонечна. Вось бачыце, вон, якія у Гданьску загартаваныя людзі. На сёння якое у нас? 10 февраля, ой, як летом сабе ляцяць, бягуць каля мора. Зараз будуць купацца гэтыя маржы. Карацей, все пришли купаться 10 лютого. О, все красные, спины красные у них. Довольные. Не, ну слухайте, кругом одни моржи. Вот. Казино собі, як от для здимків. Ну вот, поделитесь. Я теперь, например, могу маршрут. А вы маршруете? Не можете покупаться сегодня? Напишите в коментарях. До речі, у Гданьску нема такої набережної. Ось, тут усі ходять каля мора, по пяску, по пляжу. Ну, по неділях, наприклад, зимой. І у гэтым ёсць свой вайб, скажу я вам. Приезжайте, пробуйте. Поглядите, ну это ж файно. Ходите каля мора. Dzień dobry. Здоровается. Слухайте, особисто я кайфую от таких прогулок. Спа. Зимних. Думаю, что не только мне это поправить. Вот тут все люди сидят и кайфуют, кожен по-своему. Ну, бо это такие свои особливые бывают. Зимовые спа. Кайф. Каратей.
Такое сонце, што без акуляраў немагчыма. Я трохі змарылася тут ісці. Вольная такая скамейка, таму пайду трохі пасяжу. О, вон там. Пасяжу, пагляжу. Што-нибудь, можа, яшчэ прыдумаю. Ось так вот. О, нічога сабе. Снег. О, як. І вот тут на пяску таксама нешта ёсць. Тут вось. О. Ну, сёння у нас десь так мінус 1, мінус 2. А наогул на гэтай нядзелі будзе, можа, мінус 6 ноччу. Ну, гэта ноччу. І гэта, я думаю, што самая нізкая тэмпература за ўсю гэтую зіму. О, псы, як заўсёды. Добра, я пасяжу трохі. Адпачну. Натуральна, тыя людзі, якія жывуць каля Балтыйскага мора, вельмі загартаваныя. Вы ж бачыце, колькі тут маржоў. І, дарэчы, напішыце, калі ласка, ў каментарах, можа, з вас, хто таксама маржуе, давайте пералічымся, колькі тут маржоў. Я ўжо спацырую, дзесьці так, можа, гадзіны, 2,5 і трохі так. Ну, ўжо мне холодно. Хаця ж, сёння свеціць сонца, дзесьці мінус 2, можа, мінус 1, але так, каля мора, ну, трохі так зімна. Вось, але сёння я ўсё ж такі хачу дайсці да аднаго месца, там, дзе рака ўліваецца ў мора. Вось, оно мне вельмі падабаецца, я вам хачу яго паказаць, таму гэта моя мэта. Пайшлі далей. А, дарэчы, да таго места, куды я хачу сёння дайсці, дзе рака ўліваецца ў мора, ну, ідці адсюль, ну, можа, кіламетра 3. Ось. Спадзяюся, што да заходу сонца ўсё ж такі мы дойдзем. Але паглядзіце, якая прыгажосць на гэтай пляжы. О, бачыце? Вось эта скульптура тут. Все тут. Собаки, люди. Все тут. А мы еще идем. Ну вось мы практычна і дайшлі да гэтага месца, дзе рака ўпадае у Балтыйскае мора. Зараз трохі яшчэ трохі. І я вам
гэта пакажу. Вельмі файнае. Вось тут я зноў уліваюся ў струмень, у людскі струмень, у струмень людзей, якія шпацыруюць ля берага мора. І наогул гэта вельмі цікавае адчуванне быць у струмені. Калі мы першы раз попалі на мора, калі мы прыехалі толькі 3 гады назад з Мінску ў Гданьск, то прыйшлі першы раз на пляж і пайшлі паглядзець, дзе ж мы тут апынуліся, куды мы тут патрапілі. І сапраўды уліліся ў гэты людскі струмень і пацяклі разам. І гэта так выдатна, калі ты попадаеш у гэты струмень, ён цябе падхоплівае, нясе, і ты разумееш, што гэта твой струмень, і гэта выдатна. Ну, ось такое ось воно, гэтае месца, там, дзе рака уліваецца ў мора. Вось паглядзіце, колькі чай, птушыць людзей, птушак. Насамрэч, бываеце ў такіх месцах, якая сіла прыходзіць да чалавека. Не ведаю, але тут наогул добра, вельмі добра. Шановнае гаспадарства, дзякуй, што правялі гэты час са мною. Дзякуй за тое, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі. Таксама можаце мяне падтрымаць такім сімвалічным кубачкам кавы. Дзякуй вам і да сустрэчы ў новых відэа.